Можно ли сказать, что, в общем, Беларусь в этом смысле это такой, в общем, реликт из, там, не знаю, из 18 века? Нацыя не ўзнікае з паветра. Стаіць пытанне яшчэ на сённяшні момант захавання беларускасці, беларускай дзяржаўнасці. Что не атрымалася тады, причина ў чым? У Лукашенко? Мы будем говорить про национальную Мы идею. живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максім Гаруноў і Зміцер Лукашука, наш сённяшні госць, кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктар палітычных навук, палітычны аналітык і аглядальнік Павел Усаў. Добрый день. Добрый день, Добрый Павел. день. Павел, а вот ці можна, ці трэба, ці варта з палітычным аглядальнікам, ну, ввогуле, з палітыкамі гаварыць на тэму нацыянальнай ідэі? Як вы лічыце, можа быць, гэта павінны нейкія там, ну, я не ведаю, сацыёлагі, там, пісьменнікі, музыкі пра гэта вот неяк думаць, там, тварыць? Ці ўсё ж такі гэта больш такая усеагульная, усеаб'емная такая тэма? Калі мы кажам пра кантэкст беларускай палітыкі, то безумоўна, бо якраз такі у Беларусі з прычынаў розных праблемаў развіцця культуры, развіцця дэмакратыі якраз такі існуе недосыт. Калі мы кажам пра нацыянальную ідэю, яна не канчаткова сфарміраваная, ідзе барацьба розных, скажам, дыскурсаў палітычных, ідэйных, ёсць савецкі дыскурс, які прапагуецца беларускай уладай і насаджаецца тут ужо на працягу 25 гадоў. Ёсць ідэя, дыскурс так званага расійскага свету, які з'явіўся зусім недавно, можна сказаць, пасля 2014 году і вельмі агрэсіўна уводзіцца ў беларускую інфармацыйную, культурную прастору. І ёсць, безумоўна, наша нацыянальная ідэя, якая развіваецца якраз такі пры дапамозе дэмакратычнай нацыянальнай супольнасці, якая звязвае развіццё нацыянальнай беларускай ідэі з палітычнымі зменамі, з дэмакратыямі, бо так сталася, што дэмакраты ў Беларусі супрацьстаіць аўтарытарызму, і якраз такі вось гэтая нацыянальная, менавіта нацыянальная ідэя беларуская, яна супрацьстаіць вось гэтай савецкасці і расійскаму свету. Таму, безумоўна, не тое, што не павінна ввогуле ўзнікаць пытанне, ці трэба размаўляць пра ідэю, ці трэба яе агучваць палітыкам. Яны абавязковы гэта, абавязаны гэта агучваць, бо без сталага увядзення вось гэтага нацыянальнага дыскурсу ў інфармацыйную, культурную прастору, сацыяльную прастору, яна проста будзе з'едзена, яна занікне, бо той афіцыйны дыскурс, і нават дыскурс расійскага свету значна больш агрэсіўны і значна больш мае шырэйшыя магчымасці доступу да беларускай свядомасці, да культурных і нават геапалітычных арыентацыяў. Таму нацыянальная ідэя, калі мы кажам пра Беларусь, яна непасрэдна звязаная з развіццём будучых прыярытэтаў нашай краіны, грамадства і ввогуле з існаваннем Беларусі, беларускасці ў будучым, калі мы кажам пра вось гэты кантэкст, калі мы кажам пра гібридныя войны. Таму тут без нейкіх пытанняў яны абавязаны гэта агучваць. Яшчэ одно пытанне такое базовое, каб просто вызначыцца з вашай пазіцыяй па ім. Вот вы і я, і вы зараз ужывалі нацыянальная ідэя, нацыянальнасць. 21 лютага праходзіў мова-фэст, падчас якога мы ладзілі вялікую дыскусію на тэму нацыянальнай ідэі. Вельмі шмат людзей прыйшло паслухаць гэтую дыскусію, нават не скажу, колькі соцень сядзела ў зале і слухала. І Макс, выступаючы там на гэтым падчас этой дыскусіі, сказаў такое, што вот беларусы засталіся адзіным народам, які як нацыя канчаткова не сфармаваўся. І вот у Еўропе, прынамсі. І яму вельмі цікава і вельмі, ну, так,
гонар такі назіраць за гэтым працэсам. Па заканчэнню гэтай дыскусіі Максіму ледзь там пысу Не пакідалі, так? пысу не набілі за тое, што прыехаў гэты маскаль і дазволіў сабе гаварыць пра тое, што беларусы як нацыя яшчэ не сфармаваліся канчаткова. Хаця б это пры тым, што падчас этой дыскусіі фактычна тое ж самае казаў Павел Данейка, што яшчэ не сфармаваныя канчаткова. Но да Данейкі пытанняў не было. І я зараз пра тое, а на ваш погляд, нацыя ўсё ж такі сфармавалася, ёсць яна ці не? Я раздзяляю думку Максіма і Павла Данейкі ў сэнсе таго, што канчатковага афармлення кансалідаванай нацыі пакуль што не адбылося, менавіта з прычыны той палітыкі, якая праводзілася на 25 год. І тая ж самая праблема была таксама на Ўкраіне. І такое кансалідацыя нацыі і разуменне, што ёсць украінскі народ, ёсць украінская зямля і краіна, яна пачала фарміравацца і кансалідавацца толькі пасля падзеяў 2014 году. У Беларусі, на жаль, як я ўжо казаў, ёсць фрагментарнасць і даволі вялікая фрагментарнасць у нацыянальных, у палітычных, у нейкіх грамадскіх арыентацыяў. І гэта відавочна. Відавочна у тых жа самых, скажем так, сацыялагічных апытаннях, да якіх мы маем доступ, што частка беларускага народу выказваецца за інтэграцыю з Расіяй, што разам з Расіяй нам было бы добра, і гэты дыскурс таксама навязваецца і навязваўся 25 год. Ёсць канкрэтна кансалідаваная частка насельніцтва, якая выступае за тое, каб Беларусь заставалася незалежнай. Але праблема адносінаў да беларускай нацыянальнай дзяржавы, да незалежнасці, яна існуе. І у гэтым кантэксце, я думаю, і Максім, і Павел, яны і казалі, што калі мы кажам пра Польшчу, пра Літву, пра Эстонію, я не кажу пра меншасці там расійскія, а кажу пра нацыянальнае грамадства, пра народ, там не ўстае праблема незалежнасці. То бок яны, не гледзячы на нейкія эканамічныя там праблемы, сацыяльныя праблемы, яны грамадства выступае за захаванне, гэта нават пытання такога не ўзнікае, незалежнасці. Тое ж самае ў Польшчы, не гледзячы на тое, што існуюць розныя палітычныя рухі, радыкальныя нацыянальныя рухі, розныя адносіны да еўрапейскага звязу, тым не менш, ніколі не ўзнікае тое пытанне, якое магло б паставіць пад сумнеў існаванне незалежнай дзяржавы, існаванне польскага народу. У Беларусі зараз, асабліва калі мы кажам пра працэсы інтэграцыі, гэты апошні год ён выкраў гэтую праблему. Ён паказаў, што гэтая праблема існуе, што ў нас стаіць пытанне яшчэ на сённяшні момант захавання беларускасці, беларускай дзяржаўнасці. І што грамадства, яно, не гледзячы на тое, што Лукашенко казаў, што раздасць там 7 мільёнаў аўтаматаў, беларусы пабегнуць там бараніць. А што? Каго бараніць? Калі няма канкрэтнага ўсведамлення таго, што Беларусь і незалежнасці – гэта каштоўнасць сама ў сябе. У большасці грамадзянаў, я не скажу пра большасць, але ў значнай групе беларускіх грамадзянаў расплытыя, абсалютна не ідэнтыфікаваныя гэтыя каштоўнасці нацыі, каштоўнасці дзяржаўнасці. Таму гэты інтэграцыйны дыскурс і маніпуляцыя з інтэграцыяй, яны навязваюцца вельмі лёгка. І, на жаль, я сумняюся, што калі Расія б рэалізавала свой такі цвёрды сцэнар адносна інтэграцыі, у нашай краіне ўзнікла б такое шырокае рушанне супраць такога інтэграцыйнага захопу. І тыя дэманстрацыі, умоўна кажучы, дэманстрацыі, акцыі супраціву, якія ладзіліся прадстаўнікамі беларускай апазіцыі напрыканцы 2019 году, калі прыйшло там некалькі сотняў чалавек, яны яскрава паказваюць, і рэакцыя ўладаў на гэтыя пратэсты, яны яскрава паказваюць, што нават у саміх уладаў, што у элітаў палітычных няма разумення таго, што Беларусь гэта самастойная, ужо сфарміраваная краіна з канкрэтнай самадастатковай нацыі. І вось гэта праблема.
Из того, что здесь нет людей, которые бы считали эту землю своей, ну, вот граждане Беларуси не считают Беларусь своей страной. Да? Ну, в общем, получается, что суверенитет Беларуси, он основывается исключительно только на амбициях самого Александра Григорьевича Лукашенко и его, ну, условно говоря, двора. То есть, то есть Беларусь в этом смысле это не национальное государство, не государство граждан, а вот какой-то такой, ну, не сказать, что средневековый, но тем не менее вот феод, какое-то бургундское королевство, в котором сидит вот какой-то герцог бургундский. И вот для него суверенитет этой страны, документы, которые говорят о том, что эта территория принадлежит белорусам, они для него важны, и он за них вот сражается. А всем остальным все равно. И можно ли сказать, что, в общем, Беларусь в этом смысле это такой, в общем, реликт из, там, не знаю, из 18 века? Ну, тут ёсць шмат і культурных і палітычных аспектаў і праблем, бо нацыя не ўзнікае з паветра. Яна фарміруецца на працягу стагоддзяў пры не толькі, скажем так, нейкімі дзяржаўнымі межамі, але гэта культура, гэта мова, гэта рэлігія, гэта традыцыі, гэтак далей. І ўсё гэта ў Беларусі яно было і яно ёсць. Толькі, як я ўжо казаў, ёсць канфлікт і супярэчнасці вось гэтага рознага дыскурсу расейскага, прасавецкага, афіцыйнага і нацыянальнага. І праблема таго, што зараз вось мы маем вось дэзарыентацыю пэўную, што вось можна разглядаць Беларусь як пэўны феод ці утрыманне нейкага лену, так, тэрытарыяльнага, то гэта звязанае з тым, што на працягу вось гэтага перыяду кіравання 25-гадовага Лукашенка не была сфарміраваная нацыянальная палітыка дзяржавы. То бок тая палітыка, якая б сфарміравала з 25 год, я ўпэўнены, што можна было б рэалізаваць такую палітыку увядзення беларускай мовы, як гэта было на пачатку 90-х гадоў, беларускай мовы, беларускай культуры, беларускай гісторыі, якая для, напрыклад, нават для мяне, студэнта, калі я якраз 90-е гады стаўся студэнтам, было пэўным сэнсе адкрыццём. Вялікае княства літоўскае, якое падавалася ў савецкай гістарыяграфіі, у тым ліку беларускай гістарыяграфіі як часткі савецкай, яна разглядалася як нейкая вонкавая акупацыйная сіла, як і Рэч Паспалітай і гэтак далей. І калі з'явіліся зусім новыя элементы і гісторыі і культуры, стала зразумела, што мы самадастатковая нацыя, і што нас ніхто не акупаваў, што мы былі часткай агульнай цывілізацыі Вялікага княства літоўскага і Рэчы Паспалітай. Але вось на працягу гэтых 25 гадоў якраз такі афіцыйным дыскурсам прасавецкім гэта ўсё адкідвалася. Толькі ў апошнія гады пачалася менавіта, ну, кажуць пра мяккую беларусізацыю, але гэта недастаткова. І па прычыне таго, што навязваўся чужы штучны дыскурс савецкай мінуўшчыны, савецкай гістарыяграфіі, савецкага погляду на беларускую дзяржаўнасць, фактычна стварылася вось агульная дэзарыентацыя адносна культуры, адносна мовы, адносна геапалітычных прэферэнцый у Беларусі. І гэта не віна беларускага народу, бо, ну, збольшага, конечно, сярэднестатыстычны беларус, ён кансумент ідэяў, ён не фарміруе ідэі. Ідэі фарміруюць палітычная эліта, у якую ўваходзіць не толькі палітычнае кіраўніцтва, але эліта інтэлектуальная, перш за ўсё адукацыя. Вось, што фарміруюць нацыянальную ідэю, тое, што фарміруюць нацыю. І якраз такі вось гэтыя механізмы, якія павінны фарміраваць нацыю, якія павінны фарміраваць нацыянальную ідэю, яны былі пераарыентаваныя і выкарыстоўваліся якраз такі механічна для таго дыскурсу, які пасаваў поглядам Лукашенка. Якраз сам Лукашенко стаўся вынікам вось гэтай пусткі ідэалагічнай і пусткі, ну, не ідэалагічнай, а пусткі звязанай з недафарміраваннем нацыянальнай ідэі. Ён прыйшоў на хвалі вось гэтага постсавецкага настрою, прывязанасці да савецкай мінуўшчыны, і гэтую савецкасць, на жаль, беларускія нацыянальныя эліты не змаглі па прычыне абмежаванасці рэсурсаў, па прычыне абмежаванасці часу, яны не змаглі перабудаваць на нацыянальную ідэю. І адсюль узніклі усе
праблемы. І на сённяшні момант Лукашенко эксплуатуе вось гэтую традыцыйную савецкую ідэю, традыцыйную мадэрнізаваную савецкую ідэалогію, што стварае ўражанне таго, што беларуская нацыя недафарміраваная. Недафарміраваная она па прычыне таго, што якраз такі палітычныя эліты не жадалі гэтага. Ну, если я просто повторю свой вопрос, Беларусь, она недоформированная в качестве национального государства, но в качестве феода она вполне себе сформировавшаяся. И, может быть, белорусы, они не очень лояльны Беларуси, и не очень представляют себе, что это такое, но вот лояльны Александру Григорьевичу точно. Не, я б не есть... сказаў, што беларусы лаяльны Лукашенко. Тут якраз таки я б не пагадзіўся. І такой лаяльнасці Лукашенка як сімвалю, як прадстаўніку беларускай дзяржаўнасці гэта ніколі не было. Да яго лаяльнасць была не як да пэўным сэнсе палітычнага лідара ці як да бацькі нацыі, а была лаяльнасць у пэўным сэнсе да апошняга часу як да гаспадара, які больш-менш справядліва пераразмярковвае рэсурсы эканамічныя. Але ён ніколі не генераваў ідэяў ні палітычных, ні культурных, ні дзяржаўных ідэяў. Ён якраз таки не ў стане, калі мы там паглядзім таго ж Нурсултана Назарбаева ці там Туркменбашы, Сапурмурата Ниязова, яны фарміравалі нейкім чынам нейкую такую дзяржаўную ідэю. Ідэю супернацыі, там вось туркмены там існавалі і казахі 2000 гадоў да нашай там эры і гэтак далей. У Беларусі гэтага не было. І Лукашенко якраз таки заўсёды прывязваў Беларусь да расійскага свету. Вось мы там частка вялікай дзяржавы, Савецкі Саюз наше ўсё, давайте вернемся да СССР, я там беларусы гэта рускія са знакам якасці. Якраз таки увесь ягоны дыскурс, ён быў антыбеларускі. Толькі апошнім часам ён там дзесьці выступаў на беларускай мове. Але агульна ягоны дыскурс якраз такі ён антынацыянальны. Ну і вось гэтыя праблемы з святкаваннем Дня волі ў мінулым годзе, адносіны да курапатаў, яны, нягледзячы на ягонае жаданне паказаць, што ён бароніць незалежнасць, што вось Беларусь для яго ёсць каштоўнасць, але вось у такіх пэўных праблемных пытаннях увесь час усплывае ягоная вось савецкасць, ягоная антыбеларускасць, вось і ягоная прырода, ягоная натура, яна глыбоко антыбеларуская, і ён не можа перафарматаваць яе, ён не ў стане, не мае вакол яго асобаў, якія маглі б паўплываць на фарміраванне ці на змены ягоных нацыянальных прэферэнцый. Я думаю, што ён такі застанецца да самой смерці. Калі прыгадаць канец 80-х гадоў, пачатак 90-х гадоў, тады ішлі дыскусіі наконт нацыянальнай ідэі. Выказваліся мысляры, філосафы, палітыкі, друкаваліся артыкулы. Потым, наколькі я ведаю, нават адміністрацыя прэзідэнта замовіла, каб нейкія там структуры сацыялагічныя, там цэнтры сфармулявалі, напісалі ім нейкую там нацыянальную ідэю, але час прайшоў, і нічога няма. Ну, то і не атрымалася і ў незалежных, і замову выканаць таксама не атрымалася. Як сказаў Александр Фядута, што пісалі людзі, а потым прыйшлі і сказалі, як не пішам, але ўсё адно атрымліваецца Майн кампф па-беларуску. І ўсё. Атрымліваецца што? Што не атрымалася тады? Прычына ў чым? У Лукашэнку? Калі мы кажам пра пачатак 90-х гадоў, гэта часткова атрымалася. Там не трэба было пісаць нейкую там дактрыну ці нейкую там стратэгію развіцця. Усё гэта было. Была беларуская мова, былі бацькі беларускай нацыі, беларускія паэты Янка Купала, Якуб Колас, Францыск Скарына і іншыя аўтары, Караткевіч, Быкаў. Уся гэта, вось у гэтых творах, у творах нашых пісьменнікаў гэта ідэя была аформлена.
Пытанне была ў тым, каб гэтая ідэя, якая сфарміравалася і даволі часта, і амаль заўсёды гэта і так і робіцца, што ідэя фарміруецца якраз такі, вось як я ўжо казаў, інтэлектуаламі ці пісьменнікамі, якія фарміравалі беларускую, не трэба гэта забывацца, якія фарміравалі беларускую нацыянальную ідэнтычнасць у межах імперыі, якая якраз такі прыціскала гэтую нацыянальную ідэю, і варта прыгадаць ад пачаткаў русіфікацыі Кацярыны II і Мурав'ёва-Вешацеля. Так, гэта знішчэнне носьбітаў нацыянальнай ідэі, потым рэпрэсіі 30-х гадоў. Уся гісторыя Беларусі ў межах расійскай імперыі, а потым Савецкага Саюзу, гэта фактычна працэс барацьбы нацыянальнай ідэі, вось гэтых паросткаў з імперскай махінай, якая хацела зрабіць беларусаў расейцаў са знакам якасці. Ёй гэта часткова ўдалося, а часткова не. І прыкладам таго, што ёй гэтага не ўдалося, з'яўляюцца нашыя пісьменнікі, нашая мова. Той факт, што мы размаўляем зараз па-беларуску. І навошта казаць пра неабходнасць напісання нейкай працы ці нейкай там канцэптуальнай канцэпцыі, прашу прабачэння за тавталогію, каб паказаць, што ёсць нацыянальная ідэя. Проста трэба даць, не перашкаджаць. Трэба не перашкаджаць, як і бізнесу. То бок дзяржава не павінна, прынамсі, перашкаджаць развівацца беларускай ідэнтычнасці, беларускай нацыі, беларускай мове, беларускай культуры. А тое, што мы бачым з прыходам Лукашенка 1994 годзе, гэта палітычнае, мэтанакіраванае перашкаджэнне развіццю беларускай ідэнтычнасці, мовы, нацыі, барацьба з сімвалямі. Чым з'яўляецца змена герба і флага ў 95-м годзе. Гэта менавіта барацьба вось таго і ўвядзенне якраз такі тых савецкіх мадэрнізаваных сімваляў. Гэта барацьба, менавіта мэтанакіраваная барацьба з беларускасцю. І ў гэтым праблема. Дзяржава, як і ў бізнесе, перашкаджае ставіць рэпрэсіўныя адміністрацыйныя бар'еры для развіцця прыватнага бізнесу, так і ставіць мэтанакіраваныя бар'еры для развіцця беларускай ідэнтычнасці, беларускай нацыі, беларускай нацыянальнай ідэі. Вось простае пытанне: хто перашкаджае? Лукашенка ці Эйсман, ці там Макей часткова размаўляе па-беларуску, ці там міністру культуры, адукацыі Краўченка размаўляць па-беларуску. Хто ім перашкаджае? Колькі міністраў у нас размаўляе, апроч Макея, і то перыядычна, размаўляе па-беларуску. І вось тое, што мы маем зараз з гэтай канцэпцыяй. Проста дзяржаўныя эліты, яны адмаўляюць у сваёй свядомасці існаванне значнага элементу беларускай нацыянальнай ідэі — гэта мовы. Яны яе не вучаць, яны не размаўляюць, яны не карыстаюць на дзяржаўным узроўні. І гэта ўжо праблема. Калі казаць пра такія слупы, на якіх павінна потым стаяць нацыянальная ідэя, вы сказалі мова, а што яшчэ? Слупы, гэта, канешне, гэта даволі шырокі фактар. Слупы, цагліны пад мурку. Зноў, калі мы кажам пра Беларусь, бо гэта мы, разумееце, у нармальных сфарміраваўшыхся нацыяў і дзяржаваў такое пытанне не задаюць, бо гэта ўсё есть. Калі мы кажам пра Беларусь, то гэта мова, гэта раз, так? Але мова, яна павінна жыць, гэта кроў. Так, яна павінна цекчы па жылам. А ў дзяржаве гэтыя жылы, там, інстытуты, органы, гэта што? Гэта адукацыя. Яна павінна быць беларускамоўнай, бо само існаванне беларускай мовы ў прасторы як нейкай такой абстрактнай канцэпцыі недастаткова. Павінны быць носьбіты. А гэта адукацыя, гэта дзіцячыя садочкі, гэта школы, гэта універсітэты, лекцыі павінны выкладацца на беларускай мовы. Гэта дзяржаўныя СМІ, якія павінны карыстацца выключна беларускай мовай, ад навінаў да нейкіх тэлепраграмаў. І гэта дзяржаўныя установы, дзе павінна выкарыстоўвацца, канешне, мова. Гэта тое, што вось
тычыцца мовы. Зараз гісторыя, так? То бок мы павінны, як дзяржава, як народ, павінны ўсё ж такі акрэсліцца з нашай гісторыі. Зноў у нас гістарычны дыскурс зусім розны. Афіцыйны дыскурс, які прывязвае Беларусь у значнай ступені, не вядзе гістарычныя нейкія паралелі з Савецкім Саюзам, а потым з Другой сусветнай вайной ці Вялікай Айчыннай вайной. Гісторыя, то бок у нас, так, яшчэ раз падкрэслю, розныя дыскурсы. Праблема з рэлігіяй, праблема з царквой. То бок традыцыйна царква якраз такі адзін з інструментаў культурнай тоеснасці, культурнага аб'яднання нацыі, народу. У нас царква ўсё ж такі расійская, руская, беларуская праваслаўная царква маскоўскага патрыархату. То бок у нас, калі мы кажам пра царкву, таксама варта задумацца пра аўтакефалію, тым больш, што праваслаўная царква ў Вялікім княстве Літоўскам была фактычна спадкаемцам, спадкаемчыняй і называлася руская праваслаўная царква кіеўскага патрыархата, то бок падпарадкоўвалася Канстантынополь непасрэдна, і была альтэрнатывай якраз такі маскоўскаму патрыархату, і патрэбна вярнуцца вось к гэтай ідэі аўтаномнай царквы. Ну, таксама, як важны інструмент гэта магло быць і уніяцкая царква, якой таксама у пэўным сэнсе перашкаджаюць для развіцця. Культура, безумоўна, яна звязаная гістарычна і з канцэпцыяй мовы, і з канцэпцыяй ідэі, і нацыянальная палітычная эліта. Слушайте, а вот вы так все это перечисляете, и вот из вашего, вот того, что вы рассказали, из вашего уравнения выпадают 9,5 миллионов белорусов, потому что они здесь выступают в такой очень пассивной роли. И вот если их убедят русские, ну, допустим, в русский мир, они станут русским миром. Если их убедит Лукашенко в Советский Союз вернуться, ну, какой-то там, они вернутся. Если их убедят, вот, национальные СМИ в том, что нужно быть белорусом. Они, вот, белорусы, ну, сами по себе они никто. Ну, в смысле, вот... Я бы не сказал, что 9,5 миллионов значно меньшая частка, бо все ж таки национальный дискурс и национальная идея, концепция у пэўнай ступені укаранілася у, цяжка сказаць, у якой колькасці насельніцтва, але беларускі народ гэта не табула раса ужо, і гэта важна разумець. То бок і нельга казаць, што вось усе 9,5 мільёнаў гэта простыя вось кансументы. Ёсць сярод іх кансументы ідэю, якіх безумоўна трэба у нечым пры дапамозе школы, пры дапамозе адукацыі, у нечым фарміраваць іх погляды. Ну, праблема ўся ў тым, што мы зараз знаходзімся ва ўмовах інфармацыйнай вайны. І калі не мы будзем іх фарміраваць іх погляды, я кажу пра прадстаўнікоў нацыянальнай ідэі, нацыянальнай канцэпцыі, то гэта будуць рабіць іншыя. І ў гэтым праблема. Гэта было то і гэта застаецца ва ўкраіне. А правильно я вас понял, если вот сейчас литовцам на всю катушку включить русский мир, то, ну, взять все медиа в Литве, которые есть, и включить им русскомирные какие-то вот и медиа, ну вот, что Первый канал у них был, то через какое-то время, ну, литовцы станут русскімі людьми. Ну, як фарміраваўся расійскі народ, савецкі народ, які павінен, ну, па канцэпцыі камуністычнай номенклатуры, ён сфарміраваўся ў 70-х гадах. І нават ужо ў энцыклапедыі вялікай савецкай была канцэпцыя савецкага народу. Як савецкі народ фарміраваўся? Ён сфарміраваўся фактычна, ну, за нейкія 50 год. Якім чынам ён сфарміраваўся? Ён сфарміраваўся праз прапаганду, праз савецкія медыі, праз рэпрэсію дачыненні да носьбітаў нейкай альтэрнатыўнай ідэалогіі, інтэлігенцыі, усе гэтыя караблі філосафаў, гулаг і гэтак далей. То бок пры акрэсленых умовах, калі будзе вынішчацца фізічна ці псіхалагічна нейкая альтэрнатыўная канцэпцыя, такая магчымасць ёсць. Тым больш, што з літоўцаў таксама намагаліся сфарміраваць частку савецкага народу на працягу 50 год пасля таго, як тэрыторыя была далучана. То бок нельга, канешне, недаацэньваць моц ўздзеяння СМІ, калі яны безальтэрнатыўныя.
Ёсць в итоге, что всё равно ничего не прамыўкі мазгоў, ёсць яна. Но все равно потом все развалилось. Магчыма, безумоўна б развалілась, бо зараз зусім іншыя умовы. Але ў Беларусі, як мы пачыналі з гэтага размову, ёсць праблема ідэнтыфікацыі. Яна ёсць. У літоўцаў яе няма на сённяшні дзень, і там будзе інтэлектуальны супраціў. А ў Беларусі, на жаль, ёсць. І якраз таки вось гэтую пустку пэўнай ідэнтыфікацыі, якая створана штучна па прычыне адсутнасці нацыянальнай палітыкі беларускіх уладаў, якія па сваёй сутнасці з'яўляюцца ненацыянальнымі, гэтая пустка выкарыстоўваецца расійскім светам і расійскімі медыямі, якія фарміравалі павестку дня, агенду на працягу ўсіх гэтых гадоў, бо прысутнасць расійскіх медыяў у Беларусі была даволі вялікая. І вынік гэтай прысутнасці медыяў расійскіх мы бачым ва ўкраіне сёння. Мы казалі пра тое, што наша грамадства, пэўныя нашыя госці, што казалі, што грамадства падзеленае. Вот ёсць нацыянальна свядомая частка грамадства, ёсць грамадства, частка грамадства, якое там, вот, як вы кажаце, і Лукашенко, там, рускія са знакам якасці, і там на СССР, Расія, і гэтак далей. Ёсць, можа, яшчэ трэцяе, якой абыякава ўсё. І я хацеў спытацца з аднаго боку, ці можна сфармуляваць такую нацыянальную ідэю, так хітра яе павярнуць, каб яе прынялі ўсе часткі гэтага беларускага грамадства, якая магла б іх нейкім чынам аб'яднаць. А зараз вот слухаю вас і думаю, так нам, напэўна, зараз трэба проста пачаць з нуля і спачатку адукаваць нешта фармаваннем гэтай нацыі заняцца, а потым ужо з нейкімі ідэямі да іх выходзіць. Ці як? Не трэба нічога спачатку фарміраваць, бо увесь інструментарый у нас ёсць, усе магчымасці у нас ёсць. Праблема ў тым, што мы маем, што мы мелі 25 год. Праблема ўся ў тым, што улады, маючы ўвесь гэты інструментар, яны імкнуліся не толькі перашкаджалі развіццю нацыянальнай ідэі, а намагаліся дыскрэдытаваць яе. Звязваючы сімвалы беларускія, нацыянальныя, звязваючы беларускую мову ледзьве з незнацызмам. Там, з фашызмам, памятаеце гэты фільм, так, на пачатку 90-х. То бок, яны не тое, што там не рабілі нічога, каб дапамагаць развівацца гэтай ідэі, яны проста яе знішчалі. Атрымліваецца так, што вот калі заўтра здарыцца такі цуд там і улада зменіцца на больш нацыянальна арыентаваную, то з нацыянальнай ідэяй яно само сабой неяк так все устаканіцца. Я думаю, што так. Канешне, будзе пэўная канфрантацыя і частка насельніцтва будзе даволі, скажем, негатыўна ўспрымаць вось гэтыя працэсы, але асноўнае, што в асноўным задача, гэта папулярызаваць беларускую мову, беларускую культуру. І зрабіць так, каб насельніцтва наша, гэта робіцца праз адукацыю, тыя ж самыя першыя ўзроўні адукацыі, сацыялізацыі, каб насельніцтва, пра тое насельніцтва, пра якое мы кажам, якому збольшага абыякава, зразумела, што гэта іх мова, гэта іх культура. І якую стратэгію мы будзем выкарыстоўваць у дачыненні да гэтых людзей, гэта будзе залежаць ад новых уладаў. Безумоўна, гвалтоўна нічога рабіць не трэба. Вас зараз абвінавацяць у нацыяналізме, прычым такім ваяўнічым, і скажуць, вы забываецеся пра значную колькасць жыхароў Беларусі, грамадзян Беларусі, палякаў, літоўцаў, украінцаў, рускіх. Пачакайце, ніхто ж не забараняе ім карыстацца, не будзе забараняць карыстацца польскай мовай, альбо выключна навязваць беларускую мову як абсалютна адзіную і універсальную мову для ўсіх. Дэмакратыя на гэтым і будуецца, а мы кажам, што
ну, разумеючы змены, мы разумеем пад гэтым развіццё нейкіх дэмакратычных інстытутаў. Дэмакратыя разумее пад сабой таксама дыскусію. Праблема ўся ў тым, што зараз якраз такі большасць беларусаў, этнічных беларусаў, яны пазбаўлены магчымасці карыстацца сваёй мовай, тым больш, калі нехта пачынае, мы гэтыя канфлікты на бытавым узроўні бачым. Так? Як толькі нехта пачынае карыстацца беларускай мовай, нават у крамах там праблема з гэтай гарбатай, так, то ўжо іх абвінавачваюць у нацыяналізме альбо ў фашызме. Ну гэта ўжо абсурд. Калі беларусам адмаўляюць права карыстацца сваёй мовай і карыстанне гэтай мовай становіцца амаль прыгаворам у нейкім нацызме. Гэта ўжо кажа пра тое, што з галавамі беларусаў і вось гэтага геапалітычнага атачэння штосьці ненармальнае. Калі расійская мова ўспрымаецца як толькі выключна адзіная мова, якой трэба карыстацца ў Беларусі. Тым не менш, вот я прыгадваю словы на гэтай жа дыскусіі, про якую я казаў, Віталя Гуркова, беларускамоўнага, які выдатна добра валодае мовай, дзе можа ей выкарыстоўвацца. Ну, бывае, што там, скажем, у сацыяльных сетках ён піша допісы час ад часу па-расейску. Ці там где-то там трэніроўку правядзе не па-беларуску, а па-расейску, ну, розныя выпадкі бываюць, і кажа, і мне тады выстаўляюць прэтэнзіі, а чаму не па-беларуску, чаму вот ты тут па-руску напісаў? І ён кажа, мяне гэта, я шалею, чаму мне прымушаюць і нейкія прэтэнзіі выстаўляюць? Я беларускамоўны, тут па-беларуску, ну, тут па-руску. І вот будзе такі супраціў шмат у каго, нават у часткі такой прыхільнікаў да беларускасці. Адкуль гэтая праблема вынікае? Вось гэтая ваяўнічасць, вайна моваў. Гэта ўсё у выніку тых інфармацыйных войнаў, гібридных войнаў, якія, на жаль, адбываюцца на постсавецкай прасторы, ну, можна так сказаць, з моманту фарміравання вось гэтай імперскай знешняй палітыкі Расіі. Мова з'яўляецца інструментам інфармацыйнай вайны. На жаль, яна сталася. Расійская мова – гэта вось важны інструментарый агрэсіўнай ідэалогіі. І пакуль вось гэта будзе варожае атачэнне інфармацыйнае вакол Беларусі, канешне, гэтыя канфрантацыі яны будуць узнікаць. І гэта праблема. Я памятаю, калі я ў 90-х гадах прыехаў упершыню ў Літву, і намагаўся, якраз былі ўведзены эмбарга ў 90-й год, Масква ўвяла супраць Літоўскай СССР энергетычны эмбарга, і калі я намагаўся размаўляць расійскай мовай, а частка СССР, як на мяне глядзелі як на ворага народа. Літоўскай я, безумоўна, не ведаў. У крамах не хацелі абслугоўваць, бо я размаўляў па-расейску там па 200, кудысь я яшчэ быў якраз такі школьнікам, і я адчуў такую агрэсію вельмі моцна. Калі зараз прыязджаеце ў Літву альбо ў Польшчу, таксама ў Польшчы ў 90-е гады такое было вельмі асцярожнае стаўленне да тых, хто размаўляе па-расейску. Калі зараз прыязджаеш у Літву альбо ў Польшчу, там абсалютна нармальна адносяцца да тых, хто размаўляе па-расейску, бо там ужо не адчуваюць таго, што расійская мова нясе нейкую пагрозу ці звязаная з нейкай такой элементам інфармацыйнай вайны, хаця мы ведаем, што яна вядзецца. А ў Беларусі гэтага яшчэ не аформілася самадастатковасць беларускай мовы і беларускай дзяржаўнасці. Таму расійская мова разглядаецца як інструмент інфармацыйнай вайны, і адсюль такое негатыўнае стаўленне да расійскай мовы, і адсюль такое ж агрэсіўнае стаўленне да беларускай мовы з боку тых, хто размаўляе па-расейску. Гэта вынік вось менавіта гэтых інфармацыйных войнаў. Падзяліць грамадства па моўнаму прызнаку, па прызнаку арыентацыі свядомасці, і пакуль гэтая вайна будзе ісці, а ў Беларусі яна таксама вядзецца і вельмі агрэсіўна, гэтыя сутыкненні моваў і арыентацыю яны будуць, і з гэтым нічога не зробіш. Як толькі вайна скончыцца, як толькі і невядома, канешне, з якім яна вынікам скончыцца, але мы размаўляем пра будучыню, так? Калі будуць адсутнічаць вось гэтыя знешнія фактары, якія могуць выкарыстоўваць мову, гістарычнай арыентацыі, гістарычную памяць у сваіх
у сваіх інтарэсах, тады вось праблема, як вырашыць канфлікт моваў, ён адпадзе сам па сабе. Пакуль будзе ісці вайна, гэтае пытанне не будзе вырашана. Ну і на завяршэнне звычайнае маё пытанне, ўсё ж таки нацыянальная ідэя ад Паўла Усава, вот в адпаведнасці якой ён жыве і якую можа хацеў бы перадаць суайчыннікам. Нацыянальная ідэя – это перш за ўсё прыналежнасць да нацыі і разуменне таго, што ты частка гэтай нацыі, што Беларусь, мы кажам пра Беларусь, гэта ты, і ты гэта Беларусь. Беларусь гэта ты гэта Беларусь. Нацыянальная ідэя ад Паўла Усава. А гэты вось кубачак з нашым сімвалем нашай праграмы ад Еўрарадыё і нашага партнёра крамы «Сімваль Бай» на памяць. Дякую вялікі. Дякую вялікі. Павел Усаў, Максим Гарунов, Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце нас. Ідэя X на Еўрарадыё.